Самое важное и цікавае ў рэпартажах наших корреспондентов у эфиры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Віцебская вобласць подвяла вынікі пяцігодкі. На пасяджэнні абласнога савета дэпутатаў агучылі галоўныя лічбы сацыяльна-эканамічнага развіцця. Нашы дзеці пацыентаў Віцебскага абласнога дзіцячага клінічнага цэнтра з падарункамі наведалі прадстаўнікі грамадскай арганізацыі «Беларускі дзіцячы фонд». Спартыўны азарт і добрыя справы у Віцебскім палацы спорту арганізавалі дабрачынны матч на дзвіне з легендамі беларускага хакея і папулярнымі блогерамі. Віцебская вобласць подвяла вынікі пяцігодкі. На пасяджэнні абласнога савета дэпутатаў агучылі галоўныя лічбы сацыяльна-эканамічнага развіцця. Рэгіён не проста вытрымаў знешні ціск, а і паказаў рост па ключавых напрамках. Ад прамысловасці да ўзроўню зарплат. Эканоміка спрацавала ў плюс. Валавы рэгіянальны прадукт вырас, а экспарт тавараў і паслуг павялічыўся больш чым у 2 разы. Прадукцыю з маркай «Зроблена на Віцебшчыне» сёння ведаюць у 70 краінах свету. Пры гэтым рэгіён актыўна асвойвае рынкі Азіі і Афрыкі. Ключавы драйвер поспеху – інвестыцыі. За 5 гадоў у эканоміку Прыдзенскага краю укладзена больш за 9,5 мільярдаў рублёў. Значная частка пайшла на мадэрнізацыю прамысловасці. Рэалізаваны 190 інвестыцыйных праектаў, створаны тысячы новых працоўных месцаў. Актыўна развіваецца імпартазамяшчэнне. Сёння ў рэгіёне вырабляюць 200 відаў прадукцыі, якую раней набывалі за мяжой. Ад ветэрынарных прэпаратаў да зарадных станцый для электрамабіляў. 2025 стаў для вобласці рэкордным за дзесяцігоддзе па ўводу жылля. У рэгіёне адрамантавалі сотні кіламетраў дарог, адкрылі новыя школы, дзіцячыя сады і паліклінікі. Сур'ёзны крок наперад зрабіў аграпрамысловы комплекс. За 5 гадоў у вобласці ўведзены 21 сучасны малочна-таварны комплекс, абноўлены парк тэхнікі. Агрария за 5 лет, несмотря на 2 очень неудачных года, засухи, морозы весенние, они все равно приросли в целом по отрасли почти на 2%. И животноводство чуть больше, и растениеводство. Поэтому, успехи есть. Самое, наверное, отрадное, что мы рекордно идем по инвестициям, и более 60% это инвестиции в реальное производство, а не в социальную сферу. Мы за 4 миллиарда последние 3 года ежегодно вкладываем в экономику, вкладываем в производство. А это, наверное, самый важный маркер для понимания, что впереди строящиеся заводы, впереди новые рабочие места, впереди новая продукция. Будущее есть, и будущее достаточно радужное. Погляд у будучыню ў кіраўніцтва вобласці аптымістычнай. Праграму развіцця рэгіёна да 2030 года рэалізуюць пад дэвізам «Моцныя рэгіёны». У партфелі сотні інвестпраектаў. У спісе самых чаканых вытворчасць вакцын на Белвітуніфарме, будаўніцтва завода цэлюлозы ў Новаполацку і стварэнне тэхнапаркаў. Сацыяльнае будаўніцтва не зменшыць тэмпаў. У планах на пяцігодку пабудаваць больш за 1 000 000 квадратных метраў жылля, новыя спартыўныя аб'екты ў райцэнтрах, а таксама завяршыць маштабныя медыцынскія праекты у Полацку і Віцебску. Тэрапія радасцю. У рамках рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» пацыентаў Віцебскага абласнога дзіцячага клінічнага цэнтра наведалі прадстаўнікі грамадскай арганізацыі «Беларускі дзіцячы фонд». Станоўчыя эмоцыі дзеля выздараўлення. Каб выклікаць усмешкі, палегчыць і прыхарашыць бальнічныя будні дзяцей, якія знаходзяцца на шпітальным лячэнні. З дазволу ўрачоў маленькім пацыентам перадалі салодкія прэзенты. Іх атрымалі 100 хлопчыкаў і дзяўчынак. Установе аховы здароўя падарылі навагоднія ўпрыгожанні і цацкі. Бежал, подскользнулся, упал неудачно, сломал мизинец. Вот. Приехал сюда, сегодня уже выписывают. Мне здесь вполне понравилось, хорошее лечение. Еще приятно получить конфеты. Я в больнице уже лежу неделю и планирую выписаться к Новому году. И мне очень хорошо получить подарки. Всем с Новым годом! Мы хотим не только поздравить детей, но также поднять им настроение, вызвать улыбки на их лицах, для того, чтобы они не грустили. Ведь это время пройдет, и они окажутся дома на новогодние праздники, получат замечательные подарки от родителей. Еще в учреждении здравоохранения останутся подарки для того, чтобы украсить не только коридоры и рекреации, но также для игровых комнат. Эти подарки пригодятся всем детям, которые будут находиться в учреждении здравоохранения.
У рамках рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» Віцебскае абласное аддзяленне Беларускага дзіцячага фонду падтрымлівае і аказвае дапамогу дзецям, якія маюць у гэтым асаблівую патрэбу. Напярэдадні навагодніх святаў салодкія падарункі перадалі таксама маленькім пацыентам Аршанскай гарадской бальніцы імя Сямашкі і Навалукомльскай цэнтральнай раённай бальніцы. Спартыўны азарт і навагодні настрой у Віцебскім палацы спорту арганізавалі дабрачынны матч на дзвіне. Падзея аб'яднала яскравае шоу і высакародную місію. Ініцыятыва абласнога савета дэпутатаў сабрала на адной пляцоўцы прафесіяналаў, легенд беларускага хакея і папулярных блогераў з Масквы. Чаму фінальны лік арганізатары назвалі перамогай добра і на што пойдуць атрыманыя сродкі, ведае Артур Смалякоў. Афіша матча інтрыгавала з самага пачатку. Гаспадары лёду паўночныя мядзведзі выставілі асноўны склад хакейнага клуба «Віцебск». Іх сапернікі – Хорс Медыя, сплаў медыйнасці і майстэрства. У джерсі аднаго колеру на лёд выйшлі папулярныя расійскія блогеры і знакавыя фігуры беларускага спорту. Горача стала яшчэ да стартавага свістка. Інтэрактывы, аўтографы і сапраўднае майстар-шоу. Гледачы ўбачылі, хто хутчэй бегае на каньках і чые буліты сапраўдныя майстэрства. Детям это интересно, с большим удовольствием пришли на хоккей. Ожидаем хорошей, красивой игры. В первую очередь купили билеты, чтобы помочь тоже детям и хорошо провести время с сыном. Ждем интересной игры. Конечно, формат немножко другой, но обязательно хочется посмотреть и поболеть за любимую команду. И благотворительность – это здорово, и никак не могли пропустить. Очень здорово, конечно, что такие мероприятия начали проводиться у нас в городе. Городу этого очень сильно не хватало. Профессионалы встречаются с непрофессионалами. Я сейчас по трибунке, когда вот буквально минут 40 назад стоял, смотрел, они вышли с клюшками моего детства, с пластиковыми клюшками вышли. Медийцы. Мы постояли, посмеялись, поулыбались. Будут они ими играть? Это вопрос, конечно. Нягледзячы на тое, што матч таварыскі, у палацы спорту аншлаг. Людзі сабраліся не проста на хакей. Яны прыйшлі, каб стаць удзельнікамі вялікага дабрачыннага свята. Ініцыятыва яго правядзення належыць абласному савету дэпутатаў і хакейнаму клубу «Віцебск». Галоўная мэта – сабраць сродкі на рэабілітацыйнае абсталяванне для абласнога дзіцячага клінічнага цэнтра. Основная цель, конечно, это помощь детям нуждающимся. И второй момент, конечно, хотелось бы перед Новым годом праздник сделать нашим болельщикам хоккея, которые очень любят хоккей. И вы видите по наполнению зала, то, что они очень любят хоккей. И как мы могли наших любимых болельщиков оставить без новогоднего подарка. Важнее, что они, наши спортсмены, люди, которые являются для многих, конечно, таким авторитетом, с которых берут пример, они вдохновляют своим поступком многих других на то, чтобы делать добрые дела. И не ждать чудес, а самим становиться волшебником и помочь тем, кто в этом нуждается. Гульня атрымалася відовішчнай, без аглядкі на абарону з масай небяспечных момантаў. Сюжэт матчу трымаў у напружанні да апошняй секунды, а скончылася ўсё баявой нічыёй 8-8. Хакеісты падарылі гораду свята і ўнеслі ўклад у лячэнне маленькіх віцяблян, а абласны цэнтр атрымаў яшчэ адну навагоднюю традыцыю. Матч на дзвіне даказаў, калі спорт аб'ядноўваецца з дабром, здараюцца сапраўдныя цуды. З верай у перамогу. Артур Смалякоў і Сергей Залынскі. Навіны Віцебск. У Віцебскім небе унікальная выстава, прымеркаваная да 95-годдзя Віцебскага аэраклуба ДТСАФ, адкрылася ў абласным краязнаўчым музеі. Асабістыя рэчы інструктараў і спартсменаў, узнагароды і кубкі, мадэлі самалётаў і верталётаў, а таксама авіяцыйныя прыборы, парашуты розных гадоў і іншыя унікальныя экспанаты. З юбілеем авіятараў павіншаваў кіраўнік дэпутацкага корпуса Віцебшчыны Дмітрый Дзямідаў. Адзначыў важнасць падрыхтоўкі курсантаў і лётчыкаў, а таксама уклад аэраклуба у патрыятычнае выхаванне моладзі. Выставачны праект – гэта своеасаблівы летапіс. Ён расказвае пра людзей, якія прысвяцілі сваё жыццё палётам. Для гараджан гэта магчымасць бліжэй пазнаёміцца з дзейнасцю, поспехамі і дасягненнямі уладароў неба, а таксама даведацца пра гісторыю найстарэйшага ў Беларусі аэраклуба. Все экспонаты уникальны. Есть действующего чемпиона СССР лента, которую он получал, будучи чемпионом СССР, БССР. Есть вот медали, золотые медали здесь есть. Модели самолетов, которые молодежь может заниматься с 8 лет, с 7 лет. То есть также привлечение к парашютному спорту, к вертолетному спорту. Витебский аэроклуб – это прежде всего учебно-спортивное учреждение. Учреждение, которое занимается популяризацией, развитием видов спорта.
авиамодельного, парашютного и вертолетного. Вот среди участников вы найдете сейчас чемпионов мира, абсолютных чемпионов Советского Союза, Белорусской Советской Социалистической Республикой, чемпионов уже современной России и современной Беларуси. И, конечно, вы увидите здесь нашу молодежь, ради которого мы сейчас и работаем. Унікальную выставу у абласным краязнаўчым музеі можна наведаць до 29 сакавіка наступнага года. Дарэчы, пад эгідай віцебскага аэраклуба у абласным цэнтры штогод праходзіць чэмпіянат краіны сярод ветэранаў парашютнага спорту. Буйныя спаборніцтвы збіраюць удзельнікаў з Беларусі і Расіі. У Новы год со снегом и морозом. За апошнія некалькі дзён у Віцебску і Оршы выпала дэкадная норма ападкаў. Вышыня снежнага покрыва дасягнула 10 сантиметраў. Па сапраўднаму зімовае надвор'е, ападкі і моцны вецер у паўночны рэгіён прынёс атмасферны фронт. Паступовае паніжэнне тэмпературы паветра прывяло да галалёду. Дарожныя умовы зараз не самыя спрыяльныя, слізка. Толькі ў Віцебску мінулай ноччу на барацьбу са снегам выйшлі больш за 2 дзясяткі адзінак спецыяльнай тэхнікі. Уручную і з дапамогай машын работники отповедных организаций чистят от снегу дворы и тротуары. С началом зимнего периода, в то время, когда нет необходимости в большом количестве техники, у нас в основном дежурный режим, то есть мы на предприятии оставляем технику, скажем так, если возникнет необходимость, то где-то обработать противогололедными материалами. И прогноз погоды, конечно, все время постоянно отслеживаем, и при, скажем так, прогнозирование каких-то неблагоприятных погодных условий, либо снегопад, либо гололед, уже тогда всю смену вывозим и при необходимости дополнительно привлекаем людей. Синоптики прогнозуют, что зимовый характер надвор'я у регионе захаваецца до конца тыдня. Чакаюцца мокрый снег, порывистый ветер и гололед. Уначы слупки термометров месцамі будут опускаться до минус 12, а днем магчыма повышение температуры до плюсовых значэнняў. Каб Новы год прайшоў бяспечна. У Беларусі забаронена выкарыстанне і продаж большасці відаў піратэхнікі. Пад абмежаванне трапілі салюты, ракеты, петарды. Іх запуск у грамадскіх месцах будзе расцэньвацца як парушэнне правапарадку. Неасцярожнасць пры абыходжанні з феерверкамі можа прывесці да нежаданых наступстваў, траўмаў або пажараў. Напярэдадні свята ўратаўнікі нагадваюць жыхарам паўночнага рэгіёна правілы бяспекі. Яны ёсць нават для ўпрыгожвання навагодняй ёлкі. Установленную дома ель нужно украшать только игрушками из негорючих материалов. Категорически запрещается использовать бумагу, вату и свечи, а также пользоваться вблизи ели открытым огнем, в том числе бенгальскими огнями. Использовать гирлянды нужно в строгом соответствии с инструкцией по эксплуатации и ни в коем случае от них не отступать. Самое важное – не оставлять гирлянды включенными в сеть на ночь и при выходе из дома. Обязательно нужно помнить и о правилах безопасности при использовании пиротехнических изделий. Не допускайте беспечности, берегите себя и своих близких, соблюдайте правила пожарной безопасности. А в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. Падчас навагодніх святаў цяпер можна выкарыстоўваць толькі самыя простыя хлапушкі, бенгальскія агні і тортавыя фонтаны. І нават пры іх прымяненні ратаўнікі заклікаюць асаблівую увагу звярнуць на бяспеку дзяцей. Мільённыя махінацыі. Віцебская мытня спыніла злачынную схему з рээкспартам аўто. Вясной мінулага года 9 транспартных сродкаў агульным коштам 1,5 мільёна рублёў былі ўвезеныя ў Беларусь і прададзеныя фізічным асобам з Расіі. Праз год аўтамабілі рээкспартавалі назад з тэрыторыі ЕАЭС, нібыта яны былі бракаваныя. Адпаведна, выплачаныя мытныя плацяжы ў памеры амаль 500 000 рублёў вярнулі дэкларанту. Практически сразу эти транспортные средства вновь везли через латвийско-белорусскую границу в целях транзитного следования тем же покупателям из России. Стоимость автомобилей уже занизили, она составила чуть больше 1 миллиона белорусских рублей, а экономия на таможенных платежах свыше 148 000 рублей. Эта сумма больше чем в 3000 раз превысила размер базовой величины на день совершения преступления. Дырэктар фірмы з Беларусі па папярэдняй змове з іншымі асобамі ухіліўся ад выплаты плацяжоў у буйным памеры, а значыць, здзейсніў злачынства. Максімальнае пакаранне, за якое прадугледжвае да 6 гадоў пазбаўлення волі.
Важные и самые цікавые новины с жыцця Витебской области доступны у интернете. Особные сюжеты и целые выпуски новин, актуальные и популярные проекты телерадиокомпании «Витебск» можно знайти на официальном сайте vtv.by. Заходите и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Долучайтесь до нас у социальных сетках и мессенджерах. На гэтым выпуск новин завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага, убачымся у эфіры. По информации Витебска-Балгидромета, у ближайшие сутки в области будет воблачно с прояснениями и часом снег, на дорогах гололедица. Ветер паўночна-заходний, заходний 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью -4, -9, днем -2, -7. У Витебску будет воблачно с прояснениями, часом снег, на особных участках дорог гололедица. Ветер паўночна-заходний, заходний 5-10 метров за секунду. Температура поветра на протягу суток -5, -7.